Цярэдзіч Кацярына, учаніца 8 класа Лышчанскай сярэдняй школы. Урывак з верша «Хто шукае, той знаходзіць». Ён ішоў дамой паволі, дзе даліны, дзе праз гору, начаваў і пад ялінай, над якой зюхцелі зоры. Вось і горад блізкі сам, і да вёскі недалёка. Уваходзіць ён у краму, на тавары кінуў вока. Бачыць, там пінжак знаёмы, той, што брат узяў у таты. Брат прадаў яго, вядома, ён на тое быў узяты. Адкупіў пінжак хлапчына, перайшоў да новай крамы. Перавёў разок вачыма, рэч знаёмая таксама. Там мядзяная каструля, матчын дар другому брату. Меншы сын сваёй матулі прынясе яе ў хату. Закупіўшы падарункі, ён пайшоў урэшце з двору. Хоць ісці нялёгка з клункам, але ў добрым ён гуморы. Падышоў да роднай вёскі, вось і хата выглядае. Праз акно святла палоска, на камінку корч палае, бо на газу не забрацца. Ля стала бацькі сядзяць там. Каля іх два бадранцы, брат сярэдні з большым братам. Не знайшлі нідзе работы, так яны бацькам гавораць. Пазбівалі толькі боты, каштавалі многа гора. Ах, мае вы голубочкі, калі іх бядуе маці. Дасталося вам, сыночкі, не лягчэй і ў нашай хаце. Гаравалі ў белым свеце, і разуты, і раздзеты, смалякамі ў хаце свеце. Дачакаць нам цяжка лета. Суцяшаюць маму хлопцы. Мы вясной усё забудзем. Як прыгрэе добра сонца, пойдзем зноў тады мы ў людзі, нам каб зімку перабіцца. Ды бацькі сынам не вераць. Меншы сын, не чуўшы быццам, адчыніў раптоўна дзверы, з клункам ладным цераз плечы, ён ідзе адразу ў хату. Добрый вечар, дарагія мама, тата, я да вас прыйшоў урэшце, прынимайце падарункі. Цяжка іх было данесці, натрудзіў я плечы клункам. Вось вазьмі пінжак свой, тата. І мядзяная каструля зноў вярнулася ў хату. Прынимай яе, матуля. Чаравічкі, дар мой, мама, іх пашыў сваёй рукою. Грошы вам прынёс таксама, каб не знацца вам з бядою. Я каваль, кравец, шавецля, звык да ўсякай работы. Зараблю, як мне здаецца, каб не знаць старым вам хлопат. Вось і цвік, што ўзяў ад вас я. Ён памог мне і нядрэнна. З ім пра вас не забываўся. З ім я згадваў нашы сцены. Малаток, узяўшы ў рукі, цвік ізноў забіў на месца. А якая тут навука, кожны сам не разбярэцца.